Перш за ўсё, факты і лічбы. У 2017 годзе 16 тысяч выездаў на ліквідацыю аварыйных здарэнняў. Выратавана больш за 140 чалавек. Ёсць і жахлівая статыстыка, якая, на жаль, суправаджае надзвычайныя сітуацыі, загінуўшыя ў агні. Але за 23 гады іх найменшая колькасць. Те задачи, которые стояли перед нашими спасателями Брещины в прошлом году, выполнены достаточно эффективно. Мы достигли снижения количества чрезвычайных ситуаций, снижения людей, погибших на чрезвычайных ситуациях. Это очень важные параметры. Высокі прафесіяналізм, якасць асабліва важная ў працы выратавальнікаў. Аб гэтым гаварылі на калегіі і па выніках службовай дзейнасці узнагароджвалі лепшых. Сёння прадстаўнікі службы МНС Брэшчыны вялікі акцэнт робяць на прапаганду асноў бяспекі жыццядзейнасці. Мы действительно находимся в поиске новых путей, новых подходов к ведению профилактической работы с тем расчетом, чтобы к этой работе привлечь максимальное количество населения. И, конечно, вот один из моментов – это создание игровых комнат для детей. Они действуют уже в городе Бресте, в городе Барановичи. На очереди город Пинск, город Кобрин и город Ивацевич. Великая колькасць акцый, праектаў, у тым ліку і міжнародных, накіравана менавіта на працу з дзецьмі. Месяц таму быў дадзены старт праекту «Бяспечнае дзяцінства» у рамках праграмы тэрытарыяльнага супрацоўніцтва ўсходняга партнёрства Беларусь-Украина. Глобальная задача стоит в текущем году перед нашим управлением, перед другими заинтересованными. Это создание 3, по сути говоря, образовательных центров в городе Бресте, в городе Столин и в городе Пинске. Есть все основания, что в текущем году эти центры будут функционировать и будут тоже приносить очень серьезную пользу по вопросам обучения населения мерам безопасности. Паляпшаюцца ўмовы працы выратавальнікаў. Умацоўваецца і матэрыяльна-тэхнічная база падраздзялення ўправлення МНС. У 2017 годзе парк тэхнічных сродкаў вобласці папоўніўся аўтамабілямі, аварыйна-выратавальным абсталяваннем. Наш спасатель сегодня одет и экипирован во все белорусское. Причем уровень этой экипировки не уступает, а даже превосходит образцы, которые применяются во всем мире. Та техника, которую вы видите, будет вручена сегодня и пополнит парк наших, тоже произведена на наших белорусских предприятиях. У дзень правядзення калегіі адбылася перадача пажарнай аварыйна-выратавальнай тэхнікі, якая паступіла з Міністэрства надзвычайных сітуацый Рэспублікі Беларусь. Гэта новыя аўтацыстэрны. Былі ўручаны ключы і ад 4 спецаўтамабіляў, набытых за кошт сродкаў абласнога бюджэту.